Сегодня мы собрались, потому как у нас на территории Брестской области, так и на территории Республики Беларусь, проходит единый день безопасности дорожного движения. Под девизом «Дорога ошибок не прощает». Аднак папярэдзіць няшчасце ўсё ж такі магчыма. Гэтым і займаюцца супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі Пінскага района. Прафілактычныя акцыі ў сельгаспрадпрыемствах і установах з'ява частая. Аналіз правапарушэнняў, тлумачэнне новых пунктаў у правілах. Усё накіравана на тое, каб звесці да мінімума колькасць няшчасных выпадкаў на дарозе. Супрацоўнікі ДАІ праводзяць сустрэчы і бяседы з вадзіцельскім і механізатарскім составам і ў Пачапава. Что касается наших хозяйств, то у нас 2 механика постоянно работают на выпуске, то есть ежедневный, постоянный производится контроль медосвидетельствования водителей, механизаторов, выезжающих на линию, регистрации в журналах и так далее. Контроль идет очень прекрасный. Как утром алкотест проходимся, и также при выезде на линию, также механики проверяют нашу технику перед выездом на линию. И согласованно при приезде с линии то же самое контролируется, в каком состоянии была до выезда техника и в каком состоянии она прибыла после отработанных всех часов рабочих. 12 дарожна-транспартных здарэнняў адбыліся на тэрыторыі Пінскага района за мінулы год. У іх 4 чалавекі загінулі, 12 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Адметны той факт, што на працягу апошніх 9 гадоў колькасць ДТЗ ў раёне не павялічваецца. І гэта дзякуючы прафілактыцы, адзначаюць супрацоўнікі ДАІ Піншчыны. Мы работаем и делим немножко свой вид работы по сезону. Если в зимний сезон мы больше уделяем таким участникам дорожного движения, как пешеходам, скоростным режимом, в неблагоприятных погодных условиях, особенно в весенний период. Это у нас ДТП, риски имеется ДТП с участием мототранспорта, велотранспорта. В летний период скоростные режимы, ну а осенний опять же пешеходы, велосипедисты и возчики гужевого транспорта. Значны ўплыў на ўзровень бяспекі дарожнага руху аказвае адсутнасць узаемапавагі паміж вадзіцелямі і пешаходамі. Між тым, гэта і выкананне правілаў самы просты спосаб прадухіліць бяду на дарозе, а яна, як вядома, памылак не прабачае. Марыя Кобіцка, Кацярына Страха, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брест».